Для Ксении Климович мазырскі радзільны дом – гэта больш, чым проста запіс у працоўнай кніжцы. Тут кожны калідор і кожная палата напоўненыя асабістымі ўспамінамі. Менавіта тут Ксенія двойчы сама прайшла шлях да мацярынства. Таму сёння на рэспубліканскі суботнік жанчына ішла не проста выконваць працоўны абавязак. Працаваць над абнаўленнем аблічча роднай установы для яе ўсё роўна, што наводзіць парадак ва ўласным доме. Это будет прекрасно, когда будут созданы прекрасные новые условия для нашего труда, для наших детей, женщин. Будет создано все новое, прекрасное. Субботники – это прекрасное решение в плане того, что, во-первых, люди собираются все вместе, то есть, чтобы сделать хорошее дело. Да? Мы создаем будущее для наших детей, мы должны показать и преподнести детям нашу прекрасную страну чистой, красивой. Гісторыя мазырскага радзільнага дома пачалася больш за паўстагоддзя таму. Першых пацыентаў медыцынская установа прыняла яшчэ ў 1965 годзе. Час ідзе і патрабуе максімальна камфортных умоў. Тэрміны абнаўлення для будаўнікоў канкрэтныя, а раддом павінен расчыніць свае дзверы ўжо гэтай восенню. А каб доўгачаканая падзея здарылася як мага хутчэй, да вялікай мадэрнізацыі падключыўся працоўны дэсант кіраўніцтва Гомельскай вобласці. Сёння маштаб перамен прадыктаваны асаблівай значнасцю аб'екта. Мазырскі міжраённы перынатальны цэнтр – найважнейшае звяно аховы здароўя для ўсяго Палесся. Пад апекай мясцовых урачоў знаходзяцца жыхаркі адразу 7 раёнаў – Мазырскага, Ельскага, Лельчыцкага, Нараўлянскага, Жыткавіцкага, Петрыкаўскага і Калинковицкага. Прошло совещание на уровне министра. Мы определили объемы ресурсов. Министерство возьмет на себя поставку оборудования технологического, а облсполком из двух источников, из субботника, который состоялся областной, мы уже собрали 1,5 миллиона рублей на этот роддом, и с резервного фонда облсполкома 3 миллиона для реконструкции, полной реконструкции и технического перевооружения родильного дома. Поэтому задачи поставлены, сроки определены, и к 7 ноября мы откроем здесь роддом. Пакуль у сценах радзільнага дома кіпіць работа, медыцынская дапамога застаецца даступнай і якаснай. Лагістыка прадумана да дробязяў. На час маштабнага рамонту асноўны поток цяжарных жанчын перанакіруюць у Петрыкаў. Для тых жа, каму дапамога спатрэбіцца экстрана, прадугледжаны рэзервовыя месцы ва ўстановах аховы здароўя самога Мазыра. Акрамя таго, частку пацыентаў гатовыя прыняць профільныя бальніцы абласнога цэнтра. Маршрутызацыя адпрацавана так, каб кожная маці і дзіця атрымалі необходный клопот своечасова и в полном объеме. За 2025 год в учреждении проведено 1377 родов, выполнено 353 кесарево сечения. И в год белорусской женщины для нас, для всех жителей города Мозыря и Полесского региона сделан такой большой подарок. Капитальный ремонт проводился в 2004. С того времени уже прошло много лет, и, конечно же, помещения наши морально устарели. Рэспубліканскі суботнік аб'яднаў усіх і кожнага вакол адной самай важнай мэты, бо добраўпарадкаванне населеных пунктаў і стратэгічна важных аб'ектаў – гэта не проста навядзенне парадку, гэта прамы ўклад у нашу агульную чыстую будучыню. Субботники – это такое традиционное дело в нашей жизни. У нас есть и городской, и районный, и республиканский субботник. Это очень важное государственное, считаю, дело. Мы хотим, чтобы и наш город, и наша республика процветали и были самыми лучшими в мире. Объединяет наших людей даже на выходной день, когда могут люди выйти и поработать, и в такой хороший день, и вместе побыть. Дети должны тоже участвовать с нами, с родителями, выходить. Может, в школах это тоже должно быть преемствоваться, чтобы дети понимали, что все-таки выйти на субботник, быть, чище сделать нашу страну, наш город чище сделать. И, к труду, по-моему, все должны быть приучены даже с детства. Працоўны графік губернатара ў гэты дзень не абмежаваўся толькі фізічнай працай. Іван Крупко не змог пакінуць Мазыр без жывых зносін. Адкрыты дыялог здабыў у гэты суботні дзень асаблівы сімвалізм, бо калі кіраўніцтва рэгіёну і жыхары горада разам абмяркоўваюць перспектывы развіцця, нараджаецца не проста план дзеянняў, а той самы давер, ад якога залежыць будучыня. Тацяна Піменёнкава, Сергей Калацей, тэлерадыёкампанія «Гомель».